Двадцять 26 жніўня, серада, 20 на гадзінніках. Трэці тыдзень пратэстаў пасля прэзідэнцкіх выбараў у нашай краіне. Наступная гадзіна студыі Белсат менавіта пра гэта. Вітаю вас і да галоўных тэмаў. Хлусня за падаткі беларусаў. В центре уже собралось очень много людей, они были в нетрезвом состоянии. Некоторые из них, как потом мы узнали, находились под наркотическим опьянением. Як не стаць ахвярай дзяржаўнай прапагандысцкай машыны. Беларусь усцяж у топе павесткі нашых суседзяў. Каб эфектыўна дапамагчы беларусам у іхнай барацьбе за свабоду і дэмакратыю, мы мусім заахвочваць цэлы еўрапейскі звяз. Агляд замежжа з беларускім кантэкстам ад Аліны Коўшык. Беларусы супраць. Улады робяць выгляд, што не чуюць. Нам нужна помощь, потому что так все просто здесь не получится сделать. Ці ёсць выхад з патавай сітуацыі? А на плошчы Незалежнасці ўжо традыцыйна, як і ў апошнія тыдні, збіраюцца людзі, і там на месцы падзеяў знаходзіцца мая калега Галіна Абакунчык, таму прапаную пачаць наш вечар менавіта з цэнтру нашай сталіцы. Галіна, распавядзі, калі ласка, што адбываецца ў цэнтры Менску. Дзень добры, шановныя гледачы. Сапраўды, я знаходжуся зараз у цэнтры падзей на плошчы Незалежнасці ў Менску, дзе ўжо каля гадзіны вот тут за маімі плячымі доўжыцца сапраўды традыцыйная акцыя пратэсту супраць вынікаў прэзідэнцкіх выбараў. На жаль, сёння яна сталася не лепшым працягам учорашняга дня. Я нагадаю, што пасля падобнай акцыі пратэсту учора тут, на плошчы Незалежнасці і в іншых месцах Беларусі былі затрыманы каля 50 чалавек паводле сведчанняў праваабаронцаў. Многія з іх уже атрымалі адміністрацыйныя арышты. Так вось сёння арышты распачаліся яшчэ да пачатку акцыі. Усе гэтыя падыходы да плошчы сёння ізноў аточаны супрацоўнікамі міліцыі, спецслужбамі, спецтэхнікай. Тым не менш, некалькі сотняў чалавек прыйшлі сюда на плошчу. Яны разгарнули белыя сцягі, плакаты, яны зноў скандуюць: ганьба, уходзім і пераможам. Робяцца такія імправізацыйныя прамовы. Ну а тым жа часам тут з рэпрадуктараў, які учора гучаць вельмі гучныя заявы пра несанкцыянаваную акцыю і пра тое, што нібыта хтосьці вымушае прымаць сілавыя акцыі к удзельнікам вот этой вот сустрэчы сённяшняй. Ну і акрамя таго, я нагадаю, што вот акрамя гэтай грамады людзей, якая тут стаіць на плошчы, напэўна, вы іх чуеце і бачыце, сёння па ўсяму Мінску у розных рэгіёнах Беларусі ізноў аднавіліся ланцугі салідарнасці. У гэтыя дні, калі адбываліся масавыя акцыі ў цэнтры горада, яны збіралі ўсе сілы да сябе, а сёння ізноў людзі выйшлі на вуліцы з кветкамі, з чорна-белымі сцягамі, з шарыкамі. Яны зноў выйшлі на мірныя пратэсты па ўсяму Менску і іншых гарадах Беларусі. Галіна, дзякуй вялікі. Я таксама хацеў яшчэ запытацца, ці, калі ты чуеш мяне, ці там сёння адбываецца ўсё мірна? Учора былі хапуны, як ты казала, ці сёння вось выглядае на тое, што атачылі, напрыклад, людзей, ці, можа, ёсць сілавікі, якія чакаюць у дварах, недзе былі заўважаныя. Ці ты сёння штосьці такое назірала? Ну, як я вже казала, уже некоторые люди были пробково затрыманыя на пачатку акції, вони вихоплюють людей, ті, які йдуть особно з білими стягами ці з плакатами. І, як правило, вони перейшли в таку тактику з-під тишка хапати людей, той час, коли люди розходяться, коли становиться темно. Цілком вероятно, що сьогодні повториться вчорашній сценар, бо так було вчора. У той час, коли стемніє, тут під'їжджають мікроавтобуси, це вже така схема отпрацованная, з яких вискакують чоловіки і просто імгненно хапають людей і заштурховують в автобуси, щоб їх не поспіли відстояти люди, які йдуть побач з ними. Ну, це відбувається, звісно, менш жорстко, чи це було в перші дні, але це тільки звонку. Що відбувається там з людьми за стінках, пакуль што становіцца невядома. У якіх яны умовах знаходзяцца, ці прымяняюцца з якім катаванні. Гэта стане вядома, напэўна, калі гэтыя людзі выйдуць на волю.
Таксама ты учора распавядала нам пра тое, што на плошчы сустрэла правакатараў, якія чапляліся да цябе. Гэта нам уже вядомая асоба. Яна і раней спрабавала падыходзіць да журналістаў Белсата. Можаш распавесці пра учорашняе вось гэта падрабязна, таму што мы не паспелі паказаць гэта ў эфіры. Гэта ўжо адбылося тады, калі камеры былі выключаныя. І ці сёння няма вось гэтых жа правакатараў зноў на плошчы? Ну, сёння пакуль што гэтага не здарылася, я пакуль што не бачыла такіх людзей, але і вчора яны прыйшлі не адразу, а толькі на завяршэнне, калі ўжо бліжэй, калі большасць людзей разышліся, калі ўжо ім становіцца больш бяспечна, я так разумею. Гэта адбылося не толькі ўчора, это адбывалася і ў іншыя дні, і не толькі ко мне падходзілі такія людзі, к іншым журналістам, проста к удзельнікам акцыі. Гэта людзі рознага веку, розных сацыяльных слоёў. Пераважна это тут на плошчы, прынамсі, я бачыла такіх жанчын вельмі сталага веку, але вельмі напорыстых, вельмі агрэсіўных, якія проста зневажалі моладзь, зневажалі бело-на-белых. На мяне бабулька, напрыклад, просто замахвалася кійком, просто бачачы на мне вот такі надпіс па-беларуску прэсы, вельмі так гідліва прамаўляла это слово. Бачила жанчын маладых, якія кідаліся на вуліцу з ланцугоў пратэсту салідарнасці, які выходзілі, раптам выбегалі з ланцугоў, станаваліся пасярод дарогі і распраўлялі рукі, нібыта яны хочуць спыніць рух. І людзі іх спынялі і казалі, што да, это правакатары. Так же было і ўчора. Калі ўжо сталася менш людзей, такія мужчыны сярэдняга веку, якія маюць выгляд людзей з асацыяльным ладам жыцця, ці то яны на падпітку, ці яны пад нейкімі іншым уплывам, яны падходзілі, спрабавалі настойліва, спрабавалі патрапіць у камеру, патрапіць на нейкую размову. Іх проста адводзілі удзельнікі акцыі. Так же саме быў і такі чалавек вельмі голены, які сапраўды ўжо быў заўважаны не на адной акцыі, які ўвесь час запытваўся, а што вы тут робіце, а куды вы ідзеце? І таксама проста ішоў і кантраляваў кожны крок. Вот так выглядаюць гэтыя правакацыі. Але людзі добра гэта ведаюць і спыняюць проста адразу, як толькі бачаць нешта падобнае. Галіна, ось учора ўсё ж такі былі 29-й угодкі абвяшчэння беларускай незалежнасці. На плошчы сабралося шмат людзей, але бачу, што сёння людзей таксама, ў прынцыпе, дастаткова. Вось што можна сказаць людзям, якія лічаць і пішуць актыўна ў соцсетках, што пратэсты сціхаюць, людзей усё менш, і як бы тая частка грамадства, якая хоча пераменаў, яна ўжо мусіць змірыцца з тым, што няма за што змагацца? Ну, я уже казала таксама, што большасць людзей збіраецца на акцыі агульныя салідарныя. Тады сапраўды тысячы людзей, десяткі тысяч людзей. Але тое, што тут менш, не значыць, што пратэстаў стала менш. Людзі расканцэнтраваныя па розных частках Менску. Я літаральна на свае вочы бачыла сёння некалькі ланцугоў у рознай частцы горада. Менавіта ў гэтыя хвіліны. Людзі бліжэй выходзяць да сваіх дамоў, таму што выходзяць з дзецьмі, яны выходзяць з рознага ўзросту, пасля працы, яны не ў стане даехаць да гэтага месца, яны выходзяць там, дзе яны жывуць. І гэта адбываецца не толькі ў Менску, гэта адбываецца ў іншых гарадах. Выходзяць пратэстам калоны працоўныя, выходзяць сваім прахадным, сваім працоўным месцам, каля акадэміі навукі і многіх іншых месцах. Таму сказаць, што пратэст ён сціхае, так сказаць нельга. Ён можа не настолько сканцэнтраваны, но это не значыць, што ён менш. Таксама наконт таго, што будзе адбывацца далей, вось Александр Лукашенко казаў, што трэба наводзіць парадак у беларускіх гарадах. Усе думалі, што гэта скончыцца тым, што гэтыя акцыі не змогуць увогуле адбывацца, таму што будуць жорсткія разгоны. Ці людзі, калі ты з імі размаўляеш, вось кажуць пра тое, што ў іх ёсць намер выходзіць і ў наступныя дні, ці гэтыя акцыі будуць працягвацца. Можа, ты таксама заўважыла, што вось бачыш адны і тыя ж твары, то бок ужо некаторыя людзі ходзяць увечары, проста як, можна сказаць, бавяць час такім чынам свой. Можа, ўжо пазнаеш кагосьці з пратэстоўцаў? Сапраўды, кагосьці з пратэстоўцаў уже можна пазнаваць, але вельмі шмат розных людзей. Сёння з'яўляецца адны, заўтра з'яўляецца другі іншы. Сказаць, што, як выказвалася Александр Лукашенко пра нейкія каруселі, тут ніяк не выпадае. Таму што не можна сказаць, нехта кажа, што я першы раз прыйшоў, нехта кажа, я толькі пасля працы прыйшоў. Це зусім не адны і тыя ж людзі. Ці яны будуць выходзіць? Думаю, так. Размаўляла з гэтымі людзьмі і кажуць, ці вы не боитесь выходить, и вам не страшно вот та демонстрация силы, якая тут вокруг площади. Люди сказали, нам мы стомились бояться.
Мы больше не можем бояться, мы не хочем бояться. Мы будем бояться жить, коли мы не будем протестовать, и коли застанецца ситуация такая, якая она есть на сёння, при сённяшняй уладзе. Галіна, дзякуй вялікі за тое, што працуеш на месцы. Нагадаю, плошча Незалежнасці, ўжо традыцыйная штодзённая акцыя адбываецца там. Галіна Бакунчык працавала для нас. Добрага табе вечару. А мы працягваем наше выданне, працягваем тэмай, якая таксама в нашым грамадстве абмяркоўваецца вельмі актыўна. Russia Today выдала матэрыял, аналіз нядзельных пратэстаў у Менску. Маўляў, пратэстоўцы хацелі захапіць рэзідэнцыю Лукашэнкі, але не змаглі, бо праз адключаны інтэрнэт не атрымалі каманду. З Польшы, між іншага, каманду, так цвердзіць Russia Today. Гэтыя словы прыпісалі вядомаму беларускаму эксперту Александру Алесіну, аднак адмысловец заявіў, што нават не размаўляў з супрацоўнікамі расійскага выдання. Я в своей жизни никогда не встречался с представителями этого издания, и после этого, наверное, не захочу. Потому что я не встречался с этими журналистами, я им ничего, ни по какому поводу не говорил. И, наверное, это уже в их традиции, когда они по своему усмотрению приписывают кому-то какие-то слова. Вот, поэтому я считаю, что это противоречит журналистской этике. Russia Today со мной не встречалась, никаких интервью я им не давал, ну и теперь, наверное, не дам. Идет информационное противодействие, идет информационная война, и им, конечно, хочется, чтобы исказить эту информацию с тем, чтобы народ получил в России искаженное представление. На самом деле, действительно, многие родственники, знакомые из России говорят, что же там у вас происходит. Они пытаются картинку представить совершенно не соответствующую, что происходит реально. Ось, спадар Александр Алесін узгадаў пра інфармацыйную вайну і яшчэ порцыя сумневных навінаў ад выдання Russia Today. Памятаеце здымак чалавека ў форме з разведзенымі рукамі над пацярпелым, які ляжыць на траве. Гэты здымак абляцеў фактычна цэлы свет. Напярэдадні вось той самы функцыянер, які стаіць на гэтым здымку, распавёў у інтэрв'ю расійскаму карэспандэнту Ігору Жданаву з каналу Russia Today сваю версію тых падзеяў. Маўляў, гэты міліцыянт ратаваў мужчыну, які быў у моцным алкагольным і наркатычным ап'яненні. Дарэчы, пацярпелы гэтую версію прапагандыстаў ужо абверг, доказам сталі медычныя дакументы, але давайце паслухаем версію ананімнага міліцыянта. В центре уже собралось очень много людей, они были в нетрезвом состоянии. Некоторые из них, как потом мы узнали, находились под наркотическим опьянением, воздействием наркотиков. Соответственно, стали забирать наиболее буйных, которые разукрашивали дома, громили остановки. То есть люди это уже был неконтролируемый процесс. Расскажите про масштаб беспорядков. Масштаб беспорядков был таков, что людей было около 30 тысяч человек. И, соответственно, эти люди... Это была бесконтрольная ситуация. То есть ситуацию не контролировал никто, у них не было руководителя поначалу. Потом руководители подошли, потому что, я так понимаю, это была очень серьезная ситуация, это было очень серьезное событие. Ну а зараз давайте паслухаем аповед вось таго мужчыны, які ляжыць на гэтым здымку на траве, Евгена Заічніка, удзельніка мірнай маніфестацыі супраць фальсіфікацыі прэзідэнцкіх выбараў каля стэлы, якая прайшла 9 жніўня. Просто в один момент останавливается белый микроавтобус, оттуда выбегает, наверное, человек, может, 7 в черной одежде, с ОМОН на спине написан. И я заметил, что они целенаправленно бегут уже просто в нашу сторону. Я встал на колени, поднял руки, чтобы показать, что я не сопротивляюсь, и у меня ничего нет, никаких. Просто они бежали с дубинками, и ни слова, ничего, просто наносили удары. Вот первый пришел мне в губу, и дальше уже там, наверное, 2-3 человека просто били меня по телу. Ребята, которые сидели рядом, начали просить этих военных там или милицию, чтобы они вызвали скорую. И в один момент кто-то нашел мне вату или чтобы вытирать кровь. И
как бы потом все в один момент я просто потерял сознание. Ось, як бачым, расповед міліцыянта, дарэчы, ананімнага міліцыянта, які дае інтэрв'ю Russia Today, зусім не супадае з тым, што распавядае, уласна, удзельнік гэтых падзеяў, які пацвярджае гэта таксама медычнай дакументацыі. Як самі бачыце, ад пачатку прэзідэнцкай кампаніі ў Беларусі колькасць дэзінфармацыі, ананімных зліваў, сумнеўнай якасці і наўпроставай хлусні ў дзяржаўных СМІ расце з кожным днём. Мяркуючы па інтэнсіўнасці гэтае плыні, супраць уласнага народу вядзецца сапраўдная інфармацыйная вайна, наймацнейшая як дагэтуль. Як не стаць ахвярай чужой гульні і як актыўна супрацьдзеяць пашырэнню фэйкаў, запытаемся ў медыэксперта Франака Вячоркі. Франак, добрый вечар. Добрый вечер. Власне, першае пытанне. Вось як звычайнаму беларусу, чалавеку, які не мае спецыяльнай падрыхтоўкі, адрозніць фэйк ад сапраўднай нейкай навіны, як не стацца вось ахвярай такіх лёгкіх сумнеўных навінаў? Ну, самое галоўнае гэта не спяшацца шэрыць інфармацыю, таму што асноўныя фэйкі яны бяруць эмоцыямі, людзі бачаць знаёмыя кадры ці фотачкі, ці нейкі скандальны загаловак і адразу пачынаюць гэта тупа тыражаваць пра свае фэйсбукі, інстаграм-сторысы, тэлеграмы. Таму трэба сумнявацца ва ўсім. Нават калі гэтая інфармацыя, дзе стаіць пазнавальны лягатыпчык, нават калі там стаіць лягатыпчык пазнавальнага медыа, Белсата, напрыклад, але, магчыма, гэта будзе матэрыял змантаваны з матэрыялаў Белсату і перакручаны на капыл спецыялістамі таго самага Russia Today. Памятайце, што галоўнае сумнявацца ва ўсім. Франак, вось я яшчэ забыўся ўсё ж такі запытацца перад гэтым. Ці ты вось згодны з такой фармулёўкай, што супраць беларусаў вядзецца інфармацыйная вайна зараз? Добрае пытанне. Я думаю, што вядзецца, і раней здавалася, што ёсць тры бакі ў гэтай вайне. Ёсць расейцы з усёй гэтай расійскай прапагандысцкай машынай Кісялёвымі, Салаўёвымі. Ёсць лукашэнкаўская сістэма, дзе ёсць там Пол Первого, беларускае тэлебачанне, СТВ, ОНТ, плюс пару тэлеграм-каналаў тыпу «Жоўтыя злівы». А зараз мы бачым кансалідацыю. Беларускія і расійскія медыі прапагандысцкія аб'ядналіся ў адно. Нават іхнія наратывы, іхняя мова, іхнія фэйкі пачынаюць супадаць, яны пачынаюць дапамагаць адно аднаму. І тут бачыце, у незалежных медыяў, у якіх ёсць сапраўды толькі пару сайтаў, якія заблакаваныя зараз больш, і пару тэлеграм-каналаў, ім вельмі цяжка з гэтым змагацца. Ну, але пакуль што ўсё роўна, я б сказаў, мяч і перавага на баку незалежных медыяў, дзякуючы тэлеграму. І гэта пачалося ўсё не падчас гэтай выбарчай кампаніі, а падчас каранавірусу. Таму што многія людзі страцілі давер як да расійскіх СМІ, так і да лукашэнкаўскіх. Падчас крызісу з ковідам людзі не верылі ў афіцыйную інфармацыю і падпісваліся на канал Сцёпы Нехта. І зараз вось канал Сцёпы Нехта, ён хутка імкліва расце, і ён мае давер, які быў сфармаваны яшчэ тады, у пачатку не палітычнага, а крызісу каранавіруснага. Ну, я б, можа, не до конца з гэтым акурат пагадзіўся, таму што канал Сцёпы якраз такі вырас з 400 тысячаў да 2 мільёнаў 100 тысячаў ужо пасля пачатку падзеяў, пасля прэзідэнцкіх выбараў. Гэта было 9, 10, 11 ён імкліва рос, але пагаджуся, што папулярнасць, можа, і вось верагоднасць ён атрымаў яшчэ раней. Чаму наратыў крамлёўскай, вось гэтай прамаскоўскай, як ты кажаш, якая раней была галіны, аб'ядналася з беларускай зараз? Вось чаму адбылася гэты унісон, чаму яны зараз граюць ва унісон? Ну, я думаю, што менеджмент раней меў розныя мэты. Беларускія прапагандысты, ім трэба было захаваць уладу, збудаваць рэпутацыю моцнага кіраўніка дзяржавы, які трымае ўсё пад кантролем, які не заходні, не прарасейскі, суверэнітэт і незалежнасць. Але пасля выбараў, калі Пуцін звярнуўся да, калі Лукашенко звярнуўся да Пуціна, а Пуцін аказаў яму нейкую кансультацыйную дапамогу, адправіўшы экспертаў, яны вырашылі працаваць разам. У мяне ёсць адчуванне, што тыя стратэгіі, якія зараз прадумляюць наратыў галоўны, яны і кіруюць і расійскімі медыямі, і тэлеграмнымі зліўнымі бачкамі, і БТ, ОНТ, СТВ.
Яны зараз дамовіліся пушыць некалькі наратываў. Адзін з іх той, што пратэстамі кіруюць за мяжы бело-чорно-белы сцяг, там нацысцкі і фашыстоўскі, антыбеларускі. Яны пачынаюць пушыць наратыў, што гэта не народ супраць улады, а адна групка супраць іншай групкі людзей. Ну і трэцяе, гэта наратыў, што паліцыя берагла міліцыя берагла стабільнасць і спакой, а ні ў якім разе не хацела даводзіць да гэтых драматычных крывавых сцэнаў. Але ці вось у гэтых зараз беларускіх тэлеканалаў увогуле засталася яшчэ нейкая аўдыторыя? Ну вось і ты узгадаў пра тое, што падчас эпідэміі ім перасталі верыць. І таксама мы ведаем, што ўсё ж такі беларусы ўсё часцей звяртаюцца да электронных СМІ, так, то бок яны ўсё часцей заходзяць у інтэрнэт, параўноўваць інфармацыю, а там усё ж такі дамінуюць недзяржаўныя СМІ. Галоўныя беларускія гэта, канешне, Тутбай онлайнер па колькасці наведнікаў. Тады на каго гэтая прапаганда скіраваная, як яна вось трапляе у масу беларусаў? Не, я думаю, што все-таки аўдыторыя дзяржаўных тэлеканалаў застаецца істотнай, застаецца вялікая. Адзінае, што сумнеў і недавер да палітычных навінаў ОНТ, СТВ і БТ ён вельмі высокі. Я думаю, что просто многие люди реально навучились адрозніваць фейки ад нефейкаў, хлусню і маніпуляцыю ад аб'ектыўных навінаў. Я думаю, что многие зараз, хто паўдзельнічалі у вулічных пратэстах, хто павыходзілі на плошчы, хто мае сваякоў пабітых ці ў шпіталях, яны прапускаюць усё праз фільтр ва ўласнай галаве. Узровень медыяпісьменнасці істотна вырас, тому што хлусня, з якой цяпер людзі стыкаюцца, яна просто ніякім чынам не укладваецца ў іхні рэальны досвед, у рэальныя карціны, якія яны сутыкаюцца і бачаць кожны дзень. Ну, давайте паглядзім сацыялагічныя пытанні, якіх пакуль што няма, трэба пачакаць. Менавіта як успрыманне медыяў змянілася. Але адназначна цяпер галоўным інструментам аператыўнай інфармацыі ёсць Тэлеграм, а ўжо інфармацыі другаснай, забаўляльнай у тым ліку, з'яўляецца тэлебачанне. На трэцім месцы ўжо ўсе трэція іншыя незалежныя сайты, якія зараз заблякаваныя, і нягледзячы таксама на тое, што людзі навучыліся абыходзіць блакіроўкі, все-таки блякада сайтаў прывядзе да падзення аўдыторыі мінімум у 2 разы. Гэта непазбежна, гэта адбывалася ва ўсіх краінах, дзе адбыліся падобныя блакіроўкі. Была, я памятаю, статыстыка яшчэ перад выбарамі, хіба што спадар прафесар Андрэй Вардамацкі публікаваў некаторыя дадзеныя, і тут у эфіры хіба агучваў адносна таго, што адбыўся пералом у беларускім грамадстве. Сапраўды упершыню гэтая тэлевізійны давер і аўдыторыя тэлевізара сталася меншай, чым аўдыторыя інтэрнэт, і давер таксама расце незалежнай інфармацыяй. Вяртаючыся да саміх фейкаў, да іх структуры, якія фейкі цяжэй за ўсё адрозніць звычайнаму беларусу, калі ён чытае навіны, якія фейкі самыя цяжкія? Вядома, што ёсць такая махровая прапаганда, якая заўважная голым вокам, і людзі ўжо прызвычаіліся на БТІ бачыць і смяяцца з яе. Але ёсць пэўны такі тып фейкаў, якія даволі цяжка адрозніць, і часамі людзі сумнеюцца, што гэта за тып такіх фейкаў, і як яны робяцца, як ім супрацьстаяць. Сапраўды, самы радыкальны тып фейкаў гэта то, што вы бачылі 10-11 жніўня пасля выбараў, калі людзей паставілі каля сценкі і пыталіся, хто вам плаціў. Яны казалі, так, нам заплацілі за ўдзел у гэтых акцыях. Сёння з'явіўся фейк, які быў і па расійскіх, і па беларускіх медыях дзяржаўных тыражаваны. Это такі бомж, які расказвае, што яму толькі 100 ці 150 рублёў паабяцалі, ён проста хацеў апахмяліцца. Вядома, гэта працуе неэфектыўна. Я думаю, што такога тыпу якраз інфармацыя, яна лёгка выкрываецца, і людзі хутчэй з яе смяюцца, чым давяраюць. Але нашмат больш небяспечныя з'яўляюцца такія навіны, якія выклікаюць сумневы. Проста у іх няма задачы схлусіць. Яны, можа быць, нават і праўдзіва ўсё расказваюць, але задача пакінуць сумнеў. Напрыклад, так будаваўся наратыў пра тое, што ўся кампанія Ціханаўскай фінансуецца расейцамі.
І гэты наратыў это ніхто не казаў наўпрост па БТ, што Ціхановская з Масквы пералічаюць грошы. Але яны казалі, а вот там нейкая сувязь з Расіяй, а вот там Ціхановскі там ездзіў з праваслаўнай царквой сустракацца. Яны проста сеяць сумнеў. Такая прапаганда небяспечная, таму што яе цяжка выкрываць, таму што яна сее вось гэтыя зярняткі недаверу да гэтых людзей, супраць якіх вядзецца атака, і яны застаюцца ў падкорцы. Чалавек, магчыма, нават таго не усведамляючы, ён у падкорцы вось гэты сумнеў, ага, можа быць, сапраўды гэта ўсё Расія ініцыявала, гэта ўсё застаецца, потым нарастае, і ў крытычны момант, калі нейкі там складаная сітуацыя ўзнікае, вот гэтыя ўсе зярняткі маніпуляцыі, яны пачынаюць даваць плады. І чалавек пачынае, сапраўды гэта ўсё Расія, я ж пра гэта раней чуў, я ж пра гэта ведаў. Просто на такую прапагандысцкую кампанію трэба больш часу. Разумееце, вот на такое сеянне сваіх наратываў трэба месяц ці два. Але зараз у гэтых новых менеджераў, ідэолягаў БТ, Спутніка і Russia Today, хто працуе па Беларусі, у іх няма на гэта часу. Таму іхняя прапаганда зараз махровая, радыкальная. У іх няма вось гэтага ювелірнага падыходу, які неабходны, каб прапаганда працавала эфектыўна. Але ці супраць вось гэтых доўгатэрміновых стратэгіяў таксама ёсць нейкая вось зброя, ці можна неяк ад яе абараніцца, ці сапраўды ад яе няма пакуль ніякай абароны? Няма ніякай абароны. І паверце, што гэта працуе не толькі ў краінах як Беларусь. Гэта ёсць і ў Нямецчыне вельмі актыўна. Так працуюць, дарэчы, кітайскія медыі вельмі часта, у якіх збольшага не палітычныя інтарэсы, а эканамічныя па ўсім свеце. Вельмі часта каналы, звязаныя з Russia Today, ёсць Мафік-група нямецкая, якая кіруе такімі праектамі, як In the Now, потым, што там яшчэ, Back Then. Это Facebook-праекты, якія належаць Russia Today. Яны проста закідваюць такія ідэі, што там амерыканскія нейкія там лобі, нейкую канспіралогію, ЦРУ, якое стаіць за нейкімі там пратэстамі ў Малдове ці Арменіі. Яны робяць вось гэта сеянне патрэбных наратываў на працягу шматлікіх гадоў. І толькі праз некалькі гадоў запускаюць вось гэтыя наратывы. Абароны ад гэтага няма. У свеце сацыяльных сетак, у свеце абсалютна хаатычных потокаў інфармацыі, дзе ёсць тысячы інструментаў, такія як месенджеры, сацыяльныя сеткі, вэб-сайты. Кожны можа бясплатна стварыць сваю ўласную медыа. Абароны ад гэтага няма. Адзінае, што трэба рабіць, гэта гартаваць медыа пісьменнае грамадства. Трэба, каб у кожнай школе людзям, дзецям, настаўнікі казалі: сумнявайцеся у кожнай навіне, у кожнай карцінцы, нават у тым, што напісана ў вашым падручніку. Чым больш людзі пачнуць сумнявацца, тым больш яны пачнуць думаць сваёй галавой і будуць вучыцца правяраць інфармацыю. Франак, дзякуй вялікі за гэты каментар разгорнуты. Добрага табе вечара. Франак Вячорка быў госцем студыі, медыа-эксперт з Кіева быў з намі на сувязі. І вось такі даволі песімістычны прагноз, пакуль абараніцца няма як, але ёсць адзін спосаб таксама доўгатэрміновы. Трэба сумнявацца і вучыць у школах проста нашых вучняў, як супрацьстаяць такім стратэгіям недобразычлівых людзей. Я хочу яшчэ нагадаць, што на беларускім тэлебачанні таксама былі людзі, якія не хацелі ўдзельнічаць у стварэнні хлусні, яны звальняліся, іх звальнялі, яны выйшлі на страйкі, і на месцы часткі працаўнікоў БТ і ОНТ, якія звольніліся на знак пратэсту супраць гвалту і фальсіфікацыяў, зараз працуюць працаўнікі расійскага тэлеканалу Russia Today. Мы выйшлі на вуліцы сталіцы і запыталіся, як жыхары Менску ацэньваюць гэтую замену, наколькі гэта бяспечна або небяспечна для інфармацыйнай бяспекі нашай краіны. Для информационной безопасности, может, и не является, но это все равно плохо, что взяли чужих. Чего хорошего там нету. Это попытка ухватиться за соломинку, которая не спасет. Конечно, это неправильно. Они не могут понимать наши внутренние процессы. На нашем теле должны работать наши белорусские люди, которые знают нашу историю, белорусский язык и все наше. А иностранцам, что тут им делать? Если бы я работал в БТ, и на мое место привезли, я вышел на забастовку и требовал бы соблюдения своих прав. И на мое место взяли бы других людей с другой стороны, которые бы согласились здесь работать.
Ну, здесь бы должны были вмешаться профсоюзы, что сейчас в стране не наблюдается. Одна сплошная ложь идет. Совсем противоположные новости показывают с тем, что происходит у нас на данный момент в стране. И приход российских ведущих из Russia Today только усугубляет эту ситуацию. Учитывая то, что штрейхбрехеры были всегда и всегда будут, удивляться нечему. А мы, як я і абяцаў, пераходзім да міжнародных навінаў з беларускім кантэкстам. Адмыслова для гэтага ў студыі з'явілася ўжо моя калега Аліна Коўшык. Аліна, прывітанне. Прывітанне, На Ігар. гэтым тыдні ты кожны дзень распавядаеш, няўжо так шмат адбываецца вакол Беларусі і пра Беларусь? Вельмі шмат адбываецца вакол Беларусі. Нават мы ўсё не ў стане змясціць у гэтым кароткім аглядзе. Заўтра таксама будзе багата падзеяў, таму заклікаю не пераключацца, заставацца са студыі Белсата не толькі сёння, але і заўтра. Тым часам пачнем з тых падзеяў, якія сёння прыцягнулі нашу ўвагу. Варшава спрабуе перахапіць рэгіянальную ініцыятыву ў вырашэнні палітычнага крызісу ў Беларусі. З гэтай прычыны прэм'ер-міністр Польшчы Матоўш Маравецкі склікаў усіх прадстаўнікоў палітычных сілаў ды экспертаў. Пасля гэтай сустрэчы мне ўдалося паразмаўляць з дэпутатам польскага сейму Робертам Тышкевічам. My, aby być skuteczni, aby skutecznie dopomóc. Каб эфектыўна дапамагчы беларусам у іхнай барацьбе за свабоду і дэмакратыю, мы мусім заахвочваць цэлы еўрапейскі звяз. І каб сапраўды гэта было эфектыўна, мы мусім дзеяць як ніколі раней. Прэм'ер з намі пагадзіўся і папрасіў дапамогі аб падтрымцы розных палітычных сілаў у еўрапейскім парламенце, каб мы казалі адным голасам, каб заангажаваць нашых еўрапейскіх партнёраў у інтарэсах Беларусі. Тым часам пасля гэтай сустрэчы на прэсавай канферэнцыі прэм'ер-міністр Польшчы падкрэсліў, што Польшча застаецца амбасадарам вольнай Беларусі. А галоўныя прапановы з польскага боку для беларусаў гэта спрашчэнне візавых ды уездных працэдур. У выключных выпадках можна будзе ўехаць нават без візы. Пацярпелыя асобы змогуць лекавацца ў польскіх шпіталях, а таксама ідзе падрыхтоўка санкцый у агульнаеўрапейскім фармаце. Nikt w Polsce nie popiera. Ніхто ў Польшчы не падтрымлівае рэжым, які фальсіфікуе выбары, а апазіцыю дэ-факта змушае да маўчання, катуе і кідае ў турмы. Мы ўсе заклікаем вызваліць палітычных вязняў. Мы вельмі гучна заклікаем вызваліць затрыманых сяброў каардынацыйнай рады. Гэта недапушчальна, каб людзі, якія стаяць на баку дэмакратыі, свабоды ды незалежнасці Беларусі, сядзелі ў турмах на загад Александра Лукашэнкі. Тым часам Украіна з 29 жніўня да 29 верасня закрывае мяжу. Аднак для рэпрэсаваных беларусаў уезд застанецца адкрытым. Таксама як і ў Літве, дзе запады грамадзян для уезду на тэрыторыю гэтай краіны з гуманітарнымі мэтамі разглядаюцца індывідуальна. Што гэта за мэты? Напрыклад, гэта пацярпелыя людзі падчас масавых затрыманняў, якія едуць лекавацца альбо рэабілітавацца ў Літву. Ну і тут не магу сёння не распавесці вам пра тое, як кіраўнік Міністэрства замежных справаў Літвы Лінас Лінкевічус у сваім твітары апублікаваў адказ Уладзіміру Макею. Кіраўнік беларускага МЗС 21 жніўня накіраваў такі агульны ліст міністрам замежных справаў Еўрапейскага звязу, дзе прасіў не ўводзіць санкцыі супраць афіцыйнага Менску. На што літоўскі міністр адказаў у нетыповым для дыпламата стылі і што адметна на чырвона-белай паперы. Уладзіміры, я ведаю цябе, але яшчэ лепш пазнаю беларусаў, якія як ніколі раней вырашылі не маўчаць, нягледзячы на гвалт, запалохванне, заключэнне, як стала вядома, катаванне, адкрытыя здзекі. І не змірыліся з падманам і аднятым правам на выбару. Гэта сапраўды новая рэальнасць, і не бачыць яе проста недапушчальна і недаравальна. Выхадам з гэтага маральнага і палітычнага тупіку могуць паслужыць толькі новыя празрыстыя дэмакратычныя выбары кіраўніка дзяржавы. Гэта словы літоўскага міністра замежных справаў Лінаса Лінкевічуса вельмі простыя, наўпроставыя. Не заўсёды ад дыпламатаў мы такія можам пачуць, бо вельмі часта на нашы пытанні журналістаў яны адказваюць так вельмі завуалявана, а вось тут адказ быў вельмі просты. А мы пераносімся ў Расію, дзе Владзімір Жырыноўскі ў эфіры канала «Расія-1» пажадаў, каб да канца года Беларусь папрасілася ў састаў
гэтай жа Расіі. Зрабіць гэта, па яго словам, можна будзе па балтыйскім варыянце 1940-х гадоў. Жырыноўскі стаўся гэтым разам рупарам для альтэрнатыўнага плану Крымля адносна Беларусі і тут нават без захавання намінальнага суверэнітэту. По прибалтийскому варианту 1940 год, когда прибалтийские парламенты Латвия, Литва, Эстония приняли решение обратиться с просьбой в Москву принять их в состав СССР. Вот в этом плане он пускай обращается к нашему президенту, когда он захочет. Я не говорю завтра, но хорошо бы к Новому году. Он или белорусы все-таки? Вся страна, не о нем речь идет. Вся республика, войдя в состав России, сразу станет жить лучше. Ну і што, станем жыць лучше, як ты думаеш? Ой, у мяне вялікія сумневы, улічваючы тое, што адбываецца ў Расіі шмат гадоў і назіраючы за тым, якія працэсы ў іх у краіне, я сумнеюся, што будзем жыць лепей. І самае галоўнае, гэта не хочуць беларусы. І ёсць даследаванні, якія гэта пацвярджаюць. Я не памятаю дакладна лічбы, але гэта мізэрна, штосьці 7% хіба што хацелі б уваходу ў Расію. Тым не менш, гэта нарацыя небяспечная. Гэта значыць, што ўсё ж такі гэты план альтэрнатыўны па уваходжанню Беларусі ў склад Расіі Крэмль не адкінуў цалкам. Але гэта толькі ў выпадку, калі ты сапраўды лічыш, што Владзімір Жырыноўскі гэта сур'ёзная фігура, якая кажа сур'ёзныя рэчы. Я так не лічу, тым не менш мы ўсе ведаем, што вельмі часта ён кажа тое, што не можа сказаць Крэмль. Магчыма. Але мы працягваем наш міжнародны агляд. У падтрымку перамена выказваюць беларусы за мяжой. Сёння прапаную вам паслухаць голас Наталлі Каляды, мастацкай кіраўніцы беларускага свабоднага тэатру і дырэктаркі Creative Politics Hub. Чалавека, які дзесяцігоддзямі заангажавана змагаецца за перамены ў нашай краіне, выкарыстоўвае дзеля гэтага галасы замежных палітыкаў і сусветных зорак. Але сёння хачу аддаць голас ёй асабіста. Дарэчы, Наталля адна з нешматлікіх, а нават не ведаю, можа і ці не адзіная беларуска, якая прыняла учора удзел у хіба што самым рэйтынгавым палітычным шоу «Hard Talk» у Брытаніі. Таму прапаную паслухаць, што яна хоча сказаць беларусам. Последние 2 недели стали самыми страшными в истории современной Беларуси. Но в то же время эти 2 недели стали теми неделями, которые наполнены состраданием, отвагой, надеждой. Самыми страшными они стали, потому что Александр Лукашенко, лучше известный как последний диктатор Европы, вместе со своей черной массой напала на людей открыто. Она стала пытать и убивать людей Беларуси уже при том свете дня и не прячась, как он это делал в 1999 году или в 2010 году, когда были похищены и убиты Анатолий Красовский, Завадский, Захаренко, Гончар, Олег Бибенин, Геннадий Карпенко. В тот момент, в те годы, в 2000 году, все это было возможно остановить только с помощью женщин, таких как Ирина Красовская, Светлана Завадская, Людмила Карпенко. Они тогда встали 1 на 1, чтобы остановить насилие и убийство. Тогда они стали 1 на 1 с диктатором и убийцами, которые до сих пор находятся у власти. Тела тех, кто были похищены и убиты, до сих пор не найдены. Поэтому, когда они стояли 1 на 1 с диктатором, наш путь к свободе был таким долгим, начиная с 1995 года. И после этого сейчас, в эти дни, когда вся страна вместе восстала, это стало именно этими 2 неделями, наполненными отвагой, состраданием и надеждой. Мало того, что встала вся страна для того, чтобы призвать диктатора и всех убийц к ответу, стали все белорусы в мире. Такие белорусы, как я. Я человек, который занимается театром, но я всегда занималась введением политических целевых санкций против диктатора и его свиты.
для того, чтобы мы могли освободить всех политзаключенных, данный момент не является отличающимся. Этим же я занимаюсь сегодня со своими друзьями, которые есть по всему миру. И они не только белорусы. Это американцы, европейцы, австралийцы, немцы. Они везде есть. Они стоят вместе с нами для того, чтобы мы могли провести мирный переход власти, которой пора уйти. Сейчас время уходить. То, что делаем мы вместе, у нас есть определенная простая вещь. Мы пользуемся всего двумя вещами – моральностью и креативностью. Моральность и креативность ставит диктатора и его шайку в абсолютно паническую ситуацию, которую мы сейчас и наблюдаем. Поэтому мы должны всем белорусским миром, где бы мы ни находились, в Беларуси или нет, где бы мы ни находились, мы должны стоять вместе. У нашего замечательного друга, лидера украинской группы «Бумбокс» Андрея Хлывнюка, есть прекрасная песня, которая называется «Дыши». И там есть замечательные слова. Нам осталось немножко, совсем чуть-чуть вдохнуть, выдохнуть, вдохнуть, выдохнуть. И нам сейчас нужно дышать как нация в унисон. Одна единая нация, которая должна сейчас обратиться ко всем структурам международным для того, чтобы они нас не бросили, как они это делали предыдущие 26 лет, предавая интересы независимой страны. Нам сейчас нужно дышать для того, чтобы перешли на нашу сторону все правоохранительные органы, которые должны понимать одну простую вещь. Сейчас есть момент, когда вас могут отпустить с миром, потому что белорусы – это такой мирный народ, который может даже на это пойти. Но если вы сделаете еще один шаг без мирной передачи власти, то тогда уже восстанет весь мир. А для начала мы введем целевые санкции против тех, кто сейчас на прошлой неделе насиловал и пытал людей. Их верхушки, которая ими руководила. И сейчас мы с вами продолжаем дышать, вдохнуть, выдохнуть. Осталось совсем чуть-чуть. Аліна, вось зараз бачылі гэты зварот. Спадарня Каляда, яна можа нават у Вялікай Брытаніі больш вядомая, як ты ўжо ўзгадала, чым у Беларусі, у тым сэнсе, што яе запрашаюць на такія моцныя шоу, але наколькі вось доўга, як ты лічыш, яшчэ Беларусь можа заставацца ў фокусе, ў топавых навінах вось у сусветнай павесцы? Таму што мы ведаем, што вельмі хутка гэта мяняецца, так? Сёння утопія, а заўтра ўжо ўсе забылі і паехалі далей. Сапраўды, зараз мы маем гістарычны момант, і зараз мы знаходзімся ў топе абсалютна ўсіх медыяў, што мы і паказваем у нашых міжнародных аглядах. Як доўга гэта будзе ўтрымоўвацца? Я думаю, так доўга, пакуль беларусы працягнуць гэтую павестку, працягнуць пратэставаць. Быць можа, на жаль, пратэсты з'яўляюцца гэтай лакмусавай паперкай таго градусу накала грамадства, які ёсць, і таму мы разумеем, чаму зараз улады так моцна душаць пратэсты, не даюць людзям збірацца разам, нават агароджваючы плошчы і тыя месцы, дзе людзі маглі сабрацца, каб паказаць, што няма гэтых прыхільнікаў зменаў. Таму вельмі важна, каб працягваліся пратэсты, каб працягвалася масавасць, і тады, я думаю, нам будзе лёгка ўтрымаць, і тым больш мы бачым, што, відаць, вярнуліся з адпачынкаў еўрадэпутаты і пачаліся сапраўды сур'ёзныя рухі ўжо ў еўрапейскай палітыцы. Матэўш Маравецкі сёння сказаў, што ён будзе сазванівацца пасля вось гэтай прэсавай канферэнцыі з Ангелай Меркель, і мы ведаем, што заўтра таксама будзе вельмі важная сустрэча ў Берліне. Так? Будзем за гэтым сачыць і будзем рабіць усё, каб Беларусь заставалася ў фокусе палітыкаў і медыяў ва ўсім свеце. Ну, гэта аптымістычная для мяне ўдвайне навіна, таму што, па-першае, я, канешне, вельмі моцна
дійсна перажываю за Беларусь, і калі яна будзе заставацца ў топе, гэта вельмі важна. А другое, это значыцца, што ты будзеш прыходзіць у гэтую студыю з міжнароднымі аглядамі, мы будзем з табой бачыцца тут часцей. Дзякую, Аліна. Аліна Коўшык, нагадаю, была ў студыі з аглядам замежжа, навінаў замежжа, якія звязаны з Беларусю. А мы яшчэ одну тэму, каб застанемся на хвіліначку ў замежжы, апішу вам. Вот днямі ў Літве, можа, вы памятаеце, прайшла беспрэцэдэнтная па размаху акцыя салідарнасці з беларусамі. Калі больш за 40 тысячаў чалавек сталі ў жывы ланцуг ад Вільні да беларускай мяжы. Літоўская артыстка Ева Наркута у падтрыманні беларусаў напісала адмысловую песню «Свабода». Я з таго пакалення, што спажывае салодкія плады волі, кажа спявачка. Мы вярнулі сабе свабоду народнай песню і кроўю. Надышоў час і беларусам. Кліп на песню стварыла музычнае агенцтва «Промо Стар». У ім і кадры сучасных беларускіх пратэстаў, і архіўныя здымкі балтыйскага шляху 89-го года, калі 2 мільёны жыхароў 3 краінаў Балтыі выбудаваліся ў 600-кіламетровы ланцуг, каб паказаць сваё імкненне да незалежнасці. Blogoju žėjus, rinkis tą patį, kelią per tamsą, eik kiaurai sienas, tau kaulai parodys, kur bėgto, kur melstis, melskis. Šūvis po šūvio, širdis tai ar ginklai, užmigti neleidžia. Per ilgai jau taip, jei nėr kito būdo, mums tinka ir šitaip sušaudyta laisvė. Jie sakė mums, jūs negalit būt stiprus, nemokat laisvi būt, bet mes žinom geriau. Nes tai apie mus, apie viską, kuo tikim, apie ugnį ir kraują, apie mūsų vaikus. O laisvė mūsų kieme, o laisvė šitaip laukta, o broli, sesė, eime, pasitikim ją. Tiesa nuplauna, grąžina viltį, rankos ir širdys į dangų pakėlę, taip dega kraujas. Jie sakė mums, jūs negalit būt stiprus, nemokat laisvi būt, bet mes žinom geriau. Dabar apie mus, apie viską, kuo tikim, apie ugnį ir kraują, apie mūsų vaikus. O laisvė mūsų kieme, o laisvė šitaip laukta, o broliai, sesė, eime, pasitikim ją. Oh
Вялікі дзякуй літоўцам за такую прыгожую песню. А мы ад прыгожых песен да абсурдных навінаў нашай краіны. Сёння ў следчы камітэт была выкліканая сябра каардынацыйнай рады па транзіце ўлады Святлана Алексіевіч, дарэчы, якая ні разу не прымала ўдзелу ў паседжаннях гэтай рады з-за стану здароўя. Але ўсё роўна нобелеўскую лаўрэатку туды выклікалі, і пад будынкам следчага камітэта яе сустракала група падтрымання. У будынку камітэту пісьменніца правяла ўсяго 15 хвілінаў, бо адмовілася сведчыць супраць сябе і заявіла, што каардынацыйная рада не ставіць на мэце захоп улады. Это народ пришел к этому. Это у нас на глазах делается нация, делается белорусская нация, белорусский народ. Я думаю, каждый из вас сегодня гордится своим народом. Если честно признаться, у нас этого чувства еще недавно не было. А сегодня, когда мы видим эти тысячные движения людей, их лица, и то вы бы видели, какие прекрасные развороты идут в западных СМИ. То есть появился как бы бренд Беларуси. Я помню этот большой флаг, который вы все помните, 10-метровый или больше, и под ним маленькие дети сидят и маленькими ручонками так что-то тянут. А еще более смешная вещь, когда идет лозунг, митинг бюджетников, да, и родители кричат: «Батька, Беларусь», а маленькие дети кричат, их дети, которые еще не умеют врать: «Уходи, уходи», скандируют. И сразу понятно, что происходит дома. Ну і працягнем дайджэст нашых абсурдных навінаў з Беларусі. Супрацоўнікі купалаўскага тэатра аднымі з першых пачалі масава выходзіць на вулічныя пратэсты. Фасад будынку доўгі час упрыгожвалі бел-чырвона-белыя сцягі і нават падсвятлялі святлом бел-чырвона-белым па вечарах. Спачатку за выразную пазіцыю быў звольнены дырэктар тэатру Павел Латушка. А сёння ўслед за ім звольнілі і 58 актораў і працаўнікоў. Ад заўтрашняга дня ў мастацкім тэатры не будзе ніводнага рэжысёра. З трупы застанецца менш за палову актораў. Дарэчы, сярод звольненых таксама мастацкі кіраўнік тэатру Мікалай Пенігін. Загад аб звальненні на падставе пададзеных заяваў падпісаў новы дырэктар Валерый Грамада. Гэта фактычнае забойства купалаўскага тэатру, упэўнены сцэнарыст і драматург Андрэй Курэйчык. Произошло беспрецедентное событие. В полном составе уволился весь звездный костяк Купаловского театра, главного театра страны, в знак протеста против того, что Министерство культуры абсолютно неправомерно расторгло контракт с Латушко, директором театра. Произошло это на фоне того, что купаловцы, как и абсолютное большинство граждан Беларуси, поддержали протест против насилия, невиданного насилия, развязанного в Минске, против сфальсифицированных выборов. И они сказали, что не будут работать под руководством нового назначенного Министерством культуры директора. Вместо того, чтобы этот конфликт как-то погасить, фактически коллектив театра был уволен. Я скажу, что это уникальнейшая труппа на пространстве СНГ. Еще в советские времена эти артисты были звездами советского театра, получали государственные премии. И на сегодняшний день это самая профессиональная и талантливая труппа страны. Я считаю абсолютным преступлением против белорусского народа, против белорусского искусства и белорусского театра. И это абсолютно беспрецедентно в истории, мне кажется, не только Беларуси, но и Европы. Дарэчы, пратэсты і забастоўкі ў Беларусі працягваюцца ўжо 17-й дзень, але ўлады ігнаруюць патрабаванні пратэстоўцаў не толькі палітычныя, але і тыя, што не выклікаюць у грамадстве нейкай нязгоды і тычацца расследавання катаванняў і забойстваў. Ці ёсць выхад са склаўшайся сітуацыі? Пытанні накіруем палітолагу і сябру каардынацыйнай рады Андрэю Ягораву. Спадар Андрэй, добрый вечар. Добрый вечер. Спадар Андрэй, як бы вы апісалі палітычную сітуацыю, якая склалася на трэцім тыдні пратэстаў пасля прэзідэнцкіх выбараў? Зараз мы маем працяг пратэсту. Мы не бачым, што гэтыя пратэсты неяк змяншаюць сваю інтэнсіўнасць.
У нядзелю мы бачылі, што масавасць пратэстаў яна там захоўваецца. З'явіліся новыя ініцыятывы, напрыклад, як отзыв дэпутатаў, адкліканне дэпутатаў, і людзі масава далучаюцца зараз да гэтых ініцыятываў. Наколькі я бачу, па Менску там амаль усе акругі там закрытыя гэтымі ініцыятыўнымі групамі. В прынцыпе, працягваецца пэўны такі рост страйкавага руху. То бок, вось ідуць гэтыя пратэсты, мы бачым далучэнне новых і новых групаў, часам нечаканых групаў, напрыклад, як навукоўцы там, з Акадэміі навук. Ну і бачым, што ўлады, ў прынцыпе, працягваюць ігнараваць патрабаванні пратэстуючых, і не застаецца ніякіх іншых варыянтаў, акрамя працягу гэтага пратэсту і нарошчвання ціску на ўлады, каб яны, урэшце рэшт, згадзіліся на перамоўны фармат вырашэння гэтага крызісу. Бо іншым варыянтам для ўладаў можа быць толькі увядзенне нейкай формы вайсковага становішча ў Беларусі, проста сілавое падаўленне. Але калі б мы вось зараз казалі з вами пра такую, не ведаю, як это правильно назваць, расклад сілаў, так? Вось хто зараз у лепшай пазіцыі? Прыхільнікі пераменаў ці ўсё ж такі беларускія ўлады? Ці сілы, можа, вы лічыце, што яны, напрыклад, роўныя, ці сітуацыя патавая? Ну, я б сказаў, што сілы пакуль што роўныя, ні той, ні іншы бок не можа прымусіць адзін аднаго да нейкіх выгодных для іх дзеянняў, нейкім чынам падавіць. Улады не могуць гэтыя пратэсты, і пратэстоўцы не могуць вымусіць улады да перамоваў. Таму я б сказаў, што гэта патавая сітуацыя, але пакуль што мы не можам таксама казаць пра наступленне двоеўладдзя у Беларусі, таму што координацыйны савет, пратэстоўцы маюць пакуль што там менш легітымнасці, але гэтая легітымнасць даволі хутка нарошчваецца і набірае моц. І калі сітуацыя будзе рухацца у гэтым кірунку, калі координацыйны камітэт будзе ўзмацняць свае сувязі з пратэстоўцамі і рознымі групамі пратэстаў, калі на бок пратэстоўцаў перахадзіць нейкія дзяржаўныя службоўцы, чыноўнікі, супрацоўнікі сілавых структураў, то тады можа скласціся сітуацыя яўнага двоеўладдзя. Ну і зноў-такі адзіным выхадам нармальным з гэтай сітуацыі будуць перамовы. Спадар Андрэй, дзякуй вялікі за гэты каментар. Андрэй Ягораў быў госцем студыі, палітолаг з Менску. Дарэчы, тое ж самае пытанне пра ці ёсць выйсце з склаўшайся сітуацыі ў Беларусі мы задалі таксама і жыхароў Менску. Неўзабаве вы пабачыце, я ж з вамі развітваюся, зычу вам добрага вечару. Беражыце сябе і сваіх блізкіх і заставайцеся з Белсатам. Только выборы новые? Новые выборы. Нужно каждый день выходить на улицы, показывать, что власть делает сейчас не очень правильно. Нужно с этим бороться, я считаю. Но сейчас люди выходят каждый день. Допустим, я выходил в первые дни, вторые, третьи. Сейчас как-то очень... не знаю, как это рассказать словами. То есть... Стома, да. Терпеть. И все. Больше мы ничего пока не можем сделать. Если... смотреть на эту ситуацию. Я даже понятия не имею. Вы знаете, это очень сложно. Кто доволен, кто недоволен. Даже в одной семье бывают из-за красных, из-за белых. Я считаю, что нам нужна помощь извне страны. Потому что ситуация уже... экономика — это страшно, что происходит. Я думаю, все видели те действия 9-10 августа. Это на самом деле страшно, и нам нужна помощь, потому что так все просто здесь не получится сделать. Но мы вышли, мы показали, что мы есть, мы народ, и мы не те люди, которые будем убегать. Выяснять, что хочет народ, что может дать правительство, искать, как во всем цивилизованном мире, искать точки соприкосновения. Не знаю, не могу сказать. Слишком много заражено людей вирусом майданутости. Вот надо майданутых всех перевоспитывать. Общество раскололось, к сожалению. Возможно, это было давно. И сейчас вся ситуация, она нас подняла. Самое ужасное, что нужно ждать, это крах экономики. Пойти навстречу к народу и передать как-то власть, мирно попробовать договориться, да, и,
Ну, в общем, пробовать миром, потому что если сейчас это стрелять, начнется война, и все-таки, наверное, большинство населения, они за, ну, все-таки за смену власти. И, в общем, ничем это хорошим не закончится. Власти должны прислушаться к народу и решить, хотя бы какие-то выводы сделать. Я думаю, что вот забастовочное движение – это есть тот потенциал, то есть с которого можно начинать, потому что все-таки если экономика упадет ниже определенного предела, то политическая выживаемость Лукашенко закончится. И вот в этом плане мы как раз-таки именно на рабочих можем надеяться. Наш неуважаемый данный узурпатор, который в власти, должен уйти сразу в Гаагу, мгновенно в Гаагу. Другого варианта нету здесь уже. Как он сейчас издевается над людьми, что он делает сейчас с людьми, что он сделал людям, это просто ад. Это уже нельзя забыть, нельзя простить просто. Мирные протесты, люди уже от них начали уставать. Потому что как бегать с автоматом, то есть это просто жесть. Ну, это ненормально. Что он сейчас происходит на стране? Президентом он его уже называют, то есть, понимаете, он не наш, у нас нет власти сейчас в стране, у нас нет власти, некому звонить, в случае чего. В милицию позвонить, тебя заберут уже сразу же, то есть, даже если по какому-то вопросу своему звонишь, то есть, ничего в стране еще не работает, курс падает. То есть, ну, невозможно сейчас жить здесь становится уже, то есть, каждым днем все хуже и хуже.